Добрый вечер, поважанное господарство. Меня звать Змитер Мицкевич. Вы глядите программу без аккредитации. И сегодня мы разом с коллегами паспрабуем абмеркаваць трошечки нетыповыя темы. Абмеркуем мы сегодня две галоўныя рэчы. Гэта ператварэнне Беларусі ў КНДР и этапы гэтага ператварэння. И самое цікавае, конечно, гэта рашэнні, якія да такога пераўтварэння ведуць. И сегодня разом со мной гэтыя темы будуць абмяркоўваць неверагодная журналистка и продюсер Мария Грыц. Добрый вечер. Добрый вечер. Гуру айчыннай журналістыкі Віталь Цыганкоў. Добрый день. І чалавек, які ведае пра нееўрапейскія цывілізацыі, напэўна, больш, чым хто-небудзь в гэтым свеце, Евген Красулін. Вечер добрый. Давайте пачнем з таго, што, ў прынцыпе, і стала галоўным каталізатарам нашай сённяшняй дыскусіі. Зараз тут на монтажы з'яўляюцца цудоўныя карціначкі. Бабах! Візіт прадстаўнікоў камуністычнай партыі, гэтак званай, у амбасаду КНДР. Я, канешне, разумею, ладно, гэтыя палітычныя некрафілы. Але вось тое, што цяпер адбываецца, вось шмат людзей параўноўваюць Беларусь з КНДР і ўвогуле эстэтыку гэтых дзвюх краін. І вось таксама паводзіны гэтых камуністаў якраз-такі ўкладваюцца проста в гэтую канву. Асабліва таксама цікава, як яны гэта апісвалі. Являясь пламенным патриотом Народной Кореи, товарищ Ким Ир Сен показал всему миру пример, как можно бороться с иностранными захватчиками, как, опираясь на собственные силы, восстанавливать и поднимать свою страну. І тут у мяне адразу пытанне да спадара Евгена. Давайте вось адразу вызначым кропку, адкуль мы пачынаем. Наколькі Беларусь ужо падобная да КНДР? Ну, тут можно взять, скажем так, розныя крытэрыумы, па якіх параўноўваць. Ось зноўку візіт тутэйшых камуністых у амбасаду Паўночнай Карэі адразу выклікала ў мяне такую рэакцыю, скажем, падвойную. С аднаго боку, канечне, так, у нас асацыяцыя вельмі трывалая паміж камунізмам у Паўночнай Карэі, а ў рэчаіснасці, калі паглядзець на гісторыю, паўночна-карэйская сістэма ідэалогія, власна кажучы, тая самая вядомая старэйшаму пакаленню Чучхэ, якую палохалі яшчэ дзетак у калысках, гэта даволі далёка ад камуністычнай ідэалогіі і тэорыі ў тым выглядзе, у якім мы прызвычаіліся яе бачыць, і якую, власна кажучы, зноўку нашае старэйшае пакаленне вучылі. Ідэалогія Чучхэ – гэта хутчэй базавы прынцып апірышча на ўласныя сілы, і зноўку гэта хутчэй уласныя сілы не толькі там вытворчыя і іншыя, гэта яшчэ ідэалагічна. Не тое, што казаў Маркс, не тое, што казаў Энгельс, а тое, што кажуць нашыя правадыры. Прабачце, мне здаецца, з цяперашнім узроўнем знешнепалітычных і знешнепалітычных стасункаў, які зараз мы бачым у лукашызму, мне здаецца, ён якраз-такі да Чучхэ ідзе вельмі добра такімі сталымі крокамі. Трэба розныя крытэрыі ўзяць, так, для параўнання. Калі браць тэорыю марксізма, тут нічога няма. Калі ўзяць тую сістэмку, якую мы спрабуем пабудаваць у сабе ў краіне, я маю на ўвазе пад мы палітычнае кіраўніцтва, то тут, канечне, падабенства вельмі шмат. Адзінае што? Чучхэ – гэта нацыяналізм. У нас нацыяналізм, як вы разумееце, усе разумеюць, даволі своеасаблівы. Ён такі не беларускі, а, скажем так, прышпілены да суседняй нацыі. Для Паўночнай Карэі гэта было б абсалютна, скажем так, дзіка і немагчыма ўявіць, каб будаваць, там, скажем, свой нацыяналізм на кітайскім нацыяналізме, там, на ідэі, што не пусцім японскія танкі на паядзін, так, і паляжам усе у палёг там дзе-небудзь Манчжурыі. Вось, і, дарэчы, гэты момант нацыяналізм Чучхэ, ён робіць прывабнай гэтую ідэалогію і для паўднёвых карэйцаў. Яшчэ ў 90-х гадоў гэта было адзначана, што нягледзячы на вельмі цяжкі стан Паўночнай Карэі ў 90-е, сама ідэя старажытнасці карэйскай нацыі, а там вельмі цікавая канцэпцыя старажытнай гісторыі была прыдумана ў першым тысячагоддзі да нашай эры, вось гэта было прывабным.
Бо што з чалавекам не рабі, для яго нацыянальная ідэнтычнасць вельмі істотна. І Паўночная Карэя даволі ўдала эксплуатуе вось гэты момант. Гэта патрыятызм, гэта нацыяналізм, і ў выніку гэта выкарыстоўваецца як такі цэментуючы вельмі моцны элемент усёй ідэалогіі. У нас гэтага няма, таму нам будзе цяжкавата вось менавіта з гэтым крытэрыумам, і гэта дасць такую вышарблену на мяркуемай мадэлі Паўночнай Карэі ў Беларусі. Віталь, тады тут пытанне такое, чаму тады вось лукашызм так трымаецца, калі ў яго вось якраз гэтага нацыянальнага падмурку няма? В чым гэты сэкрэт? Як ён трымаецца, калі ўжо дакладна адказваць на ваш запад? Ён трымаецца не за кошт ідэалогіі, не за кошт нейкіх падмуркаў. На сёння чыстай вады гвалт, чыстай вады рэпрэсіі, больш нічога няма. То бок яшчэ сапраўды раней, калі ўжо мы загаварылі пра Евген, пра Карэю, сапраўды ўсё распавёў пра гэтыя паралелі. Я толькі адно скажу, што зараз для гісторыкаў, у тым ліку і для гумарыстаў, і для людзей-філосафаў зараз Беларусь дае параўнанні куды ні ткні. То бок можна гаварыць пра Паўночную Карэю, але можна гаварыць там пра Венесуэлу, але можна гаварыць і пра Кафку, можна гаварыць, як я недавно пісаў, нашоў просто некалькі выдатных цытатаў і пра Швейка, і пра Оруэлла. То бок возьми любое, скажем, ненармальнае, нейкае неадэкватнае грамадства, альбо прыдуманае, альбо рэальна існуючае, то мы абавязкова там знойдзем паралелі з сённяшняй Беларусі. В гэтым сэнсе даволі лёгка, наколькі хапае вам фантазіі і нейкіх літаратурных ведаў. То бок ідэалогія толькі вось адна. Ёсць канкрэтнае прозвішча, і што б ён не рабіў, ён робіць правільна. Ёсць канкрэтны вось палітык, якога, як сказала, гэта натоўп крычаў, калі ён выйшаў першы апошні раз, там памятаеце, в пачатку жніўня, на плошчы Незалежнасці, і крычаў: «Ці хочаце вы рэформаў?» «Не», адгукалася натоўп. «Ці хочаце вы пераменаў?» «Не», крычаў натоўп. Вось гэта канкрэтная ідэалогія Ябацік. То бок ні перамен, ні рэформаў, ні свабоды, а што? Вось дзяржава вышэй за ўсё. Гэта ў іх, конечно, галоўна. Дзяржава вышэй за чалавека, дзяржава вышэй за нейкія, не ведаю, гуманныя рэчы, за гісторыю, за ўсё. І ў гэтай дзяржаве ёсць адна вяршыня, гэты чалавек, які заўсёды мае рацыю. То бок ідэолагі, ён кажа, напрыклад, налажваць адносіны з Захадам, будуць хваліць налажваць адносіны з Захадам. Ён скажа, што трэба разбіраць адносіны з Захадам, будуць гаварыць: да, правильно, трэба разбіраць адносіны з Захадам, там ворагі, іхнія танкі да нас разбіраюцца ісці. То бок што б ён не рабіл, яны будуць падтрымліваць. Вот і вся ідэалогія. Марыя, у меня тут да цябе пытанне з эстэтычнага пункту гледжання. Таму што я час ад часу люблю пачытываць часопіс «Карэя», той самы, пра які спяваў яшчэ спадар Летаў. І вось мне той узровень прапаганды, які я бачу там, вельмі нагадвае цяперашнюю вось гэтую савецкую Беларусію, Азверонка і всю гэтую перадачу «В мире животных» оставить. Вспоминается, конечно, фраза с анекдота, что месье ведае толк у вычварэннях. Да, это я пра ваше захапленне часопісам «Карэя». А там сапраўды можна часам вычытаць тыя рэчы, як і сярод нашай дзяржаўнай прапаганды, між іншым, пра якія яны б казаць не хацелі. То бок там вельмі вось цікава знаходзіць гэтыя разнастайныя, цікавыя аспекты іхняга жыцця. Дык вось я пра што? З эстэтычнага пункту гледжання гэтая прапаганды вельмі падобная. Увогуле, Марыя, як для цябе цяпер успрымаецца тое, што гэтая прапаганда вярзе? То бок ты бачыш нейкія такія паралелі з такім сапраўды гэтым кандовым таталітарызмам, і увогуле, ці здольны нармальны чалавек, па-твойму, гэта зараз успрымаць, в прынцыпе? Ведаеш, прапаганда, якая зараз льецца ў нас з усіх дзірак і з кожнага праса, яна мяне вельмі расчароўвае нават, па-першае, зместам, канешне, а па-другое, вельмі кепскай якасцю. То бок мяне больш за ўсё турбуе, што прапаганду робяць хіба што, можа, на каленцы. Шчыра, эта прапаганда выглядае нібы халтура, то бок там няма нейкіх, можа, для прапаганды не ўласціва ў прынцыпе новых ідэй, але ў нашай прапагандзе іх ноль. І нават калі яны намагаюцца штосьці зрабіць, то яны альбо скрадаюць, альбо перарабліваюць
з ідей, які ми бачили, там, наприклад, тягом протестів, ці підчас маршів. Я ось згадую, як вони придумали, що після того, як за батьку люди почали кривляти собачкою, вони вирішили, що «Живи Білорусь» вельми смішно казати «Живи білий гусь», і люди почали на протести брати з собою гусей. То ніяких своїх ідей, ніяких своїх відкриттів немає. Мені вельми потішило, коли цей год було бешеным годом народного единства. Это самое смешное, что можно было придумать, потому что про народное единство люди, кажется, нават даже мне почали казать, что вось мы адзіныя, пакуль мы адзіныя, мы не пераможныя. І тут ми бачимо на этих червоно-зеленых плакатах якраз ось гэтую формулёўку. І в сенсі, то ви настільки не можете придумати нічого свого, що навіть воруєте у своїх не опозиціонерів, а опонентів. Ось. Это ж в сенсі, чому? Ви ж стільки грошей отримуєте, стільки ресурсів маєте, ну давайте попрацюйте же за это. І на код Північної Кореї, я пам'ятаю, що ще до вось гэтых абмежаванняў карантынаўскіх абмежаванняў была такая гісторыя, што з Беларусі пачалі вазіць турыстычныя групы ў Паўночную Корею. Это была такая вау-гісторыя, што уявіце сабе, там людзі ацяпляюць памяшканні зімой печкамі. І вось чалавек, які прасоўвае гэты турпакет, распавядае, а сядзяць людзі ў зале і такія, і што? То бок трошечку не тое грамадства, каб здзівіць кагосьці, што зімой людзі ацяпляюцца печкамі. Вось, таму мне падаецца, што ператварэнне Беларусі ў Паўночную Карею пачалося задоўга да цяперашніх часоў. Прынамсі, печкі і адсутнасць ідэі прапагандістаў мы можам назіраць даўно. О, вось тут таксама я не магу не скрасці у аднаго свайго сябра вось такі цудоўны мем. Дык вось, калі гэта пачалося, мы можам шмат тут дыскутаваць, але зараз практычныя некаторыя рэчы з'яўляюцца, вось хочацца іх абмеркаваць. Вось, напрыклад, не так даўно з палаткі загучалі галасы аб тым, што патрэбна беларусам свой вялікі фаервол стварыць. Накшталт кітайскага, ну альбо зноў жа таксама вось цалкам все блакануць, як у Паўночнай Карэі. Маўляў, дэструктыўнае значэнне. Спадар Еўген, якім чынам гэта працуе ўвогуле ў Паўночнай Карэі і наколькі, па-вашаму, гэта рэальна рэалізаваць в Беларусі? Ну, власне кажучы, там, калі бярэм інтэрнэт, ёсць некаторыя магчымасці выйсця ў сусветнае сеціва, но, безумоўна, гэтыя магчымасці, яны вельмі абмежаваныя. Но тут, скажем так, праблема для Беларусі ў тым, што Паўночная Карэя, сам доступ да інтэрнэту, адразу будаваўся вось з гэтымі функцыямі, з гэтымі опцыямі, што мы даем вельмі абмежаваныя магчымасці. І будуем не інтэрнэт, а інтранэт, то бок тое, што у межах краіны. У межах краіны там ёсць, уласна кажучы, вось гэтае сеціва, якое дае магчымасці зноў жа аўтарызаваным людзям выходзіць вось у гэтае ўнутранае дзяржаўнае сеціва і там, скажем, рабіць нейкія рэчы. У нас, канешне, гэта праблемна, і плюс яшчэ, канешне, усіх у галаве, ну, па-першае, маса варыянтаў з VPN, каб абысці разнастайныя спробы паставіць бар'еры, плюс вось гэта кампанія «Маска» накіраваная на тое, каб забяспечыць праз падарожнікі увесь зямны шар інтэрнэтам. Яшчэ адна цікавая ініцыятыва – гэта стварыць сваю соцсетку. Віталь, што, чакаць нам чарговай піларамы вельмі такой масіўнай, таму што я не ўяўляю сабе, як гэтыя людзі могуць стварыць нейкую соцсетку, калі ў іх на YouTube-канале відэа набіраюць там каля сотні праглядаў. Гэта БРСМ прапановаў, і менавіта пра іх YouTube-канал я зараз і кажу. Ну, ёсць план, ёсць бюджэт. Так, што трэба рабіць, каб процістаяць вот гэтым всякім белсатым і свабодам? Так, ствараем сваю ўласную сетку. Ну, то бок ясна, што гэта мёртванароджаная ідэя, што там будуць 3 адказных за гэта там функцыянеры ці 30. Вось, астатнія, ну, в прынцыпе, ёсць жа гэтыя
прыгожинские тролли там России, ну, але у іх, па-першае, больше бюджет, по-другое, іх маштабы такие, яны на весь свет свои щупальцы раскидывают, доказывают там, что американская демократия кепская, российская демократия добрая. Вот, то бок там задачи больше масштабные и больше финансования. Тут, конечно, гэта ну мёртванароджаная, паўтаруся, ідэя, але яны будуць увесь час з'яўляцца. І, дарэчы, наконт абмежавання інтэрнэта, натуральна, што ім бы хацелася ўсё это зрабіць, але ну інтэрнэт такая рэч, ад якой працуюць, нагадаю, банкі, прадпрыемствы і гэтак далей. Цяпер уже і любыя там ну што заўгодна, ад электрычнасці да ўсяго нашага жыцця, таму цалкам адключыць немагчыма, адключыць его так як Китае, ну гэта не тое, што немагчыма, але все-таки Китай гэта ну мільярды, гэта другая першая эканоміка па розных, так сказать, маштабах в свеце, і она можа такую задачу для себе ставіць. Вось, а для Беларусі гэта будзе, ну, па-першае, вельмі дорага, по-другое, ну, тэхнічна вельмі складана. Так што в гэтым сэнсе, ну, яны будуць, вот як казалі савецкія прапагандысты, в бессильной злобе. Так вот, яны в бессильной злобе будуць спрабаваць нешта абмежоўваць. Ну, у іх зараз, ведаеце, мы смеемся, но іх іншы варыянт. Калі залазіць, ну, праз спецслужбы залазіць в розныя чатики, так сказать, дворовые, іншие, и коли там нехто скажет, ну, скажем, нехорошее слово там про Ермошину, и что, эти люди отрымливают реальные суды и реальные термины химии, альбо нават колонии, то бок, ну, зараз задача стаіць не тое, што змагацца з самім інтэрнэтам як тэхнічна, а змагацца з тым, што там будзе сказана нешта вось ганебнае пра тых людзей, пра якіх акрамя ганебнага в прынцыпе нічога і сказаць немагчыма. Вось мы размаўлялі пра палітычны аспект, мы размаўлялі пра ідэалагічны аспект, пра самае цікавае для людзей, наколькі ўжо ў Беларусі ўзровень контроля над жыццём грамадства і над эканомікай і ўвогуле над тым, вот над усімі працэсамі, якія адбываюцца ў краіне, дасягнуў узроўня Паўночнай Карэі. Наколькі тут гэтае параўнанне блізкае і ці мы туды рухаемся ў гэты бок? Вось што самае галоўнае. Ну, як кажуць, усе параўнанні кульгаюць, гэта сапраўды так, але з іншага боку, я лічу, што ось калі зараз узнікаюць параўнанні там з 37-м годам, вот з той же Карэяй, но мне здаецца, мы павінны, умоўна скажем, дастаткова асцярожна ці больш адказна ставіцца да такіх параўнанняў. Усё-таки, па-першае, гэта ну, нейкім чынам непараўнальна прыніжае ты ўзровень тых ну, рэпрэсіяў таго гора, што былі у тых в 37-м годзе, і што ўзровень таго стану грамадства, які ёсць Паўночнай Карэі, каб параўноўваць з нашай ситуации. Так что я бы сказал, что тут, ну, в якости публицистики, конечно, я же скажу параўновы, мы все с антиутопиями, с некими самыми змрочными часами в истории человечества, вось, и самыми змрочными на дадзены момент это Паўночная Карэя прыкладамі на сёння. Але, паўтаруся, ну, мне здаецца, трэба да гэтага ставіцца, ну, калі мы не удзельнічаем в некім так сказать, гумористычным аспекте и ироничным, то, калі сур'ёзна, то параўнанню не павінна быць так уж дакладна шмат. Паколькі Беларусь, ну, в пэўным сэнсе, калі вот, напрыклад, про 37-й год гаварыць, то, конечно, ну, шмат чаго і не блізка, але блізка тое, наколькі сапраўды судовая сістэма сённяшняя Беларусі, она стала падобная на 37-й год в СССР. Просто что прысуды, так сказать, не 10 гадоў без права переписки, то бок азначаецца смерць, а прысуды больш мяккія, але сутнасць тая ж. Судовая сістэма не прымае ніякіх, ну, рэальных, скажем так, меркаванняў адвакатаў, яны ўвогуле не патрэбны, да гэта супрадыдзе адвакатаў ўсё больш адмяняюць. Вось, мне здаецца, хутка, можа быць, як в 37-м годзе прызначаныя там дзяржавы адвакаты будуць гаварыць, я не хочу абараняць гэтага шалёнага сабаку, які паднял руку на нашага там цудоўнага ОМОНовца. То бок у гэтым сэнсе, не в сэнсе параўнання рэпрэсій, а в сэнсе параўнання нейкай судовай сістэмы і параўнанні то, што называюць зараз прававы дэфолт, а іншым словамі, можна сказаць, не да законаў, то, што вот законы значнай ступені адменены. В гэтым вось канкрэтным палітычным аспекце жыцця
Вось гэта да можна параўноўваць. Ну і зноўку наконт зменаў і руху да Паўночнай Карэі. Тут, конечно, Віталь слушна казаў, што параўноўваць тое, што цяпер з 37 годам не выпадае, але у з'явах заўжды ёсць дынаміка і ў сістэмах. Сістэма ўвесь час мусіць развівацца, калі яна перастае развівацца, яна развальваецца. Таму трэба задаць сістэме вектар. Вось наша сістэма цяпер усё ж такі ідзе у бок Паўночнай Карэі і ўсё ж такі 37-го году. Публій Карнелій Тацыт неяк сказаў, чым бліжэй дзяржава да падзення, тым больш шматлікія яе законы. У нашай сітуацыі можна сказаць, чым больш шматлікія яе забароны, таму што все апошнія вось такія рашэнні, якія гэтыя ўлады прымалі, яны звязаныя з забаронамі чагосьці. Ну і самая прыдуркаватая забарона, якую я за апошнія часы бачыў, гэта, канешне ж, знакамітая забарона Нівеі. Марыя, як табе зараз будзе жыцца без Нівеі? Што ты ўвогуле думаеш наконт вось такога цудоўнага рашэння? Без Нівеі, конечно, будзе цяжка і вельмі складана, таму што, як высветлілася раптоўна, ведаеце, калі нешта не забароненае, яно нібыта і не дуже патрэбнае, а калі яно забароненае, адчыняеш сваю шафу ў ваннай, а у цябе адна невеста есть. Таму, конечно, як толькі з'явілася эта гісторыя, я, ведаеш, у мяне нібыта прачнулася нейкая памяць мінулых пакаленняў, што трэба бегчы ў храмы, закупацца. Таму у мяне у калідоры стаіць пакет з рознымі штукамі ад Нівеі, яшчэ нават не распакаваны. Просто брала ўсё, што ёсць. Але мяне больш здзівіла гісторыя пра гречку, якую не можна вывазіць з краіны. Паважаныя спадары, скажыце, хто ведае, колькі зараз каштуе пакет гречкі ў краме? Мажліва, сходу вы это не назовете, потому что это не самая популярная ежа. 2-3 рублі? Я вам скажу. 4, калі не болей. 3,38. Я угадал. Такая средненькая, вы молодцы. Средненький такі кошт. І гісторыя тым, што калі з'явілася інфармацыя, што гречка будет, што гречку не можна вывозіць з краіны, я была вельмі здзіўлена, што это такая краіна ствараючая ежа для нас, такі істотны прадукт для Беларусі. І я пачала пытаць людзей, як часта яны ядуць гречку, сярод моих знаёмых няма такіх, ведаеце, гречка-філаў, якія я лепей не буду есці там хлебам не кармі, да і гречкі паесці. Вось, няма такіх людзей. І потым мне знаёмыя, якія былі ў войску ці служылі ў нейкіх іншых установах, яны распавялі, што это красавцы кушаюць гречку, і таму яе не, мажліва, не вывозяць з краіны, бо яны будуць галадаць, а галодныя красавцы, яны нікога не абароняць. У войску было гречка ў нядзелю давалі, гэта святочная ежа была раніцай в нядзелю, гречка і 2 яйка, бо ў астатні час былі іншыя кашы, альбо макароны, вельмі рэдка бульба, так што гречка сапраўды было святам, нядзелю можна было чакаць толькі дзеля таго, каб далі гречку і 2 яйкі. Вось, таму я бачу карень забароны вывозіць гречку менавіта ў тым, што асноўны электарат, калі ён будзе галадаць без гречкі, то все, адразу краіна будзе проста ў руінах. Каб не атрымалася, як в знакамітай песні. Пасічку жрыце мусара самі. Але калі разабраць гэтае пытанне сур'ёзна, гэта вось такім рашэннем забароны вывоза там грэчкі, кукурузы і іншых там вось гэтых культураў, яны фактычна самі прызнаюць то, што все, эканоміцы каюк? Віталь? Не, это то, што эканоміцы каюк значна больш іншых, скажем, фактаў ёсць, і ані забарона вывозу грэчкі. Все-таки сапраўды беларуская ўлада эканоміцы ўвесь час змагалася, па-першае, абсалютна бездапаможна змагалася гадамі з імпартам і заменяла імпартазамяшчэннем. Па-другое, з цэнамі, то, што апошнія рашэнні, і мы бачым іх вынік, апошнія рашэнні маю на ўвазе, што яны нейкія сацыяльна значныя тавары, сярод якіх, напэўна, тая ж грэчка і ёсць, яны вырашылі іх замарозіць цены на іх, але тым не менш інфляцыя па выніках года, па выніках месяцаў вся перавысіла планавыя
паказчыкі, інфляцыя пад 9%, і гэта даволі шмат. Зараз Нацыянальны банк падвышае ставку рэфінансавання. Вось. І гэта, сапраўды, шлях да эканамічнага даволі сур'ёзнага крызіса, які, можна, в лепшым выпадку будзе проста стагнацыя, мінус 2-3%, а можа быць, што само па себе непрыемна, паколькі вакол все растуць. І прагнозы всіх МВФ, що загодно в 2021 годзе все краіны пасля коронавіруса вырастуць, Беларусь адзіна, якая не вырасце. І вот то, што Беларусь не вырасце, будзе мінус 1-2%, гэта так званы аптымістычны варыянт. А пессімістычны варыянт, што будзе крызіс, альбо з роўню 2011 года, альбо нават з роўню сістэмны крызіс канца 80-х. Я б тут дадаў яшчэ, што ось чым цудоўная навука гісторыя, яна дазваляе зазірнуць у будучыню і зразумець тое, куды мы ідзем. Бо у гісторыі існуе завершаны набор мадэляў тых эксперыментаў, якія над сабой ставіць чалавецтва. Беларусь не першая краіна, якая ўводзіць эмбарга на экспарт, у тым ліку збожжавых. Вось 10 гадкоў таму гэта зрабіла, дарэчы, не толькі 10. У мінулым годзе на некалькі месяцаў Расія таксама ўводзіла эмбарга на экспарт. І, дарэчы, як толькі было абвешчана, тут жа адбыўся скачок экспарту ў Беларусь збожжавых з Расіі. Бо вось гэты часовы гэп, гэты прамежак часовы, які існуе ад абвяшчэння да увядзення рэальнага эмбарга, быў выкарыстаны экспарцёрамі, каб па максімуму выпіхнуць з краіны гэтага тавару і атрымаць хоць нейкі прыбытак. Так вось, у 10-11 годах у Расіі гэта было зроблена пад лозунгам, як у нас, уласна кажучы, у першую чаргу гэта захаваць цэны, не дапусціць росту цэнаў. Ну і плюс там праблемы з жывёлагадоўляй, што вось гэтае зерне, оно застаецца ў якасці кармоў. У краіне дазваляе такім чынам развіваць жывёлагадоўлю. Вынікі былі процілеглыя, зразумела. Цэны так і не ўтрымаліся. Жывёлагадоўля вялікіх прэферэнцыяў ад гэтага не атрымала. Затое разарыліся, ці вымушаны былі зайсці з рынкаў шматлікія фірмы, якія займаліся экспартам збожжавых. І вярнуцца на гэты рынок яны потым не здолелі. Бо рынок, ён не дапушчае вакууму, увесь час там запаўняецца тое, што застаецца пустой нішай. І гэта кажа, што забароны гэта увогуле самы неэфектыўны інструмент менеджменту. І вось тут яшчэ пра адну забарону. З узды цудоўныя навіны напісаў чалавек ліст з пытаннем, ці можа ён гуляць у вопратцы бела-чырвонага колеру, прыйшоў ему просто цудоўный отказ. По морально-этическим нормам не следует использовать сочетание красно-белого цвета в одежде во время массового мероприятия, так как у белорусского народа это ассоциируется с преступлениями немецко-фашистских оккупантов и их пособников на территории Беларуси во время Великой Отечественной войны. Мария, у меня тут пытанне просто одно. Что ў галаве у чалавека, які пісаў гэты адказ? Бо мне просто здаецца, што там нейкі генератор штампаў, які просто валіць вось гэтыя рэчы і кампануе іх просто розным чынам, таму што нейкай там связнасці, логікі знайсці немагчыма. Увогуле, вот на якім узроўні рашэнне публікаваць вось этую дзіч магло прымацца, што за персанаж мог гэта напісаць? Слухай, ты маеш рацыю, я таксама думаю, што ёсць нейкая метадичка, нейкая такая матрыца, так, куды просто падстаўляюць нейкія пытанні і штампуюць аднолькавыя адказы. І я не ведаю, як гэта працуе насамрэч. Мне падаецца, што больш-менш такі здаровы чалавек і не зможа сабе это уявіць, як яно могло нарадзіцца гэтая матрыца. Але ж я хочу падкрэсліць одну такую штуку. Я вялікая аматарка куфара, і я сачу за тым, колькі чырвонага і белага адзення прадаецца людзьмі, таму што, натуральна, асабліва дзяўчаты любяць прыбірацца, і часцяком прывозяць адзенне з-за мяжы, это дарагое якаснае адзенне, і я хочу адзначыць, што калі была ідэя з тым фотаграфавацца на белым снезе ў чырвоных куртках, ці вось зараз этой гісторыі з белым і чырвоным адзеннем экстрэмісцкім колерам,
люди не скидывают гэтае адзенне на куфар. То бок людзі такія: ага, значыцца, я буду модная ў гэтым сезоне, калі это забаронена, это будзе запатрабавана. Стары разведчык Макей працягнуў тэрарыстычную рыторыку лукашыстаў і сказаў вось напрыканцы мінулага тыдня, што вось будзеце працягваць санкцыі в бок захаду, да? Знішчым цалкам грамадзянскую супольнасць. Любое далейшае ўзмацненне жорсткасці санкцый прывядзе да таго, што грамадзянская супольнасць перастане існаваць. І гэта будзе, я лічу, абсалютна абгрунтавана ў дадзенай сітуацыі. У маім разуменні, тыя асобы, якія заклікаюць зараз да санкцыяў, здзяйсняюць злачынства супраць свайго народу. Я лічу, што менавіта так гэта трэба расцэньваць. Наколькі яны ўвогуле думаюць, што гэтая рыторыка можа пракаціць? Яны сапраўды упэўненыя ў тым, што вось такім чынам яны могуць заслужыць там нейкае прызнанне ці неяк сапраўды пачнуць іх аргументы слухаць. Вось на што яны спадзяюцца, калі яны несуць вось гэтую ересь? Віталь. Ну, там, так сказать, он не сказал, что мы будем знішаць, хотя, конечно, все гэты намёк и шантаж зразумелі. Он сказал, что калі працягнуцца рэчы так, ну, маючы на ўвазе менавіта санкцыі, то грамадзянская супольнасць будзе знішчана. І, канешне, калі казаць пра нейкі твар Макея, то ў дадзеным выпадку можна сказаць, што, в прынцыпе, на сённяшні момант у яго няма твару. Ніякага свайго там палітычнага твару. Ну, ён просто, як і ўсё, ператварыўся ў функцыю, просто функцыя его змянілася. Калі раней наказалі, там у нас свая дэмакратыя, маўляў, спецыфічная, мы яшчэ расцем, не трэба нас прыспешваць, такая была рыторыка ў Макея. Вось, то цяпер, вот уже пасля 20-го, адкінуты ўсе гэтыя словы, адкінута вся гэта гульня, в такую паліткарэктнасць з пункту гледжання дэмакратыі і правоў чалавека, і шчыра кажуць пра тое, што дэмакратыя нам не патрэбна, дэмакратыя — это не то, што у нас будзе, грамадзянская супольнасць нам не патрэбна, і гэтак далей. Так што гэта сапраўды, только я прапанаваў уже в адной з перадачаў беларускі аналаг бомбіць Воронеж, бомбіць Новую Баравую, в тым сенсе, што там самыя прагрэсіўныя, самыя сучасныя людзі, то бок яны в адказ на санкцыі захаду будуць бомбіць менавіта вот гэтых людзей, самых прагрэсіўных, самых адкрытых, самых праеўрапейскіх. Вось тут я цалкам пагаджуся з тым, што гэта тэрарызм, і то, што тут мы маем справу цалкам з тэрарыстычным мысленнем. Таму што пакуль логіка дзеянняў прыблізна падобная, толькі што колькасць закладнікаў пастаянна змяняецца, і ў закладніках па факце цэлая краіна. Зноў жа, тут яшчэ адна цікавая рэч, якая была на гэтым тыдні, настолькі прыдуркаватая, што немагчыма не абмеркаваць. Антыбеларуская прапаганда в жыроўках. Я просто... мне паплахела. Марыя, на твоё меркаванне, яны сапраўды вераць в то, што гэта падзейнічае, а не наадварот раз'юшыць людзей? Я думаю, што тут зусім пра іншая гісторыя. Я ўзгадываю, як Каскалю, яму яшчэ падабалася распавядаць пра Беларусь. Ён напрыканцы сваіх выпускаў навінаў рабіў штосьці кшталту падборкі прапагандысцкіх нейкіх такіх слівак, ставак. І аднойчы ён паглядзеў статыстыку, колькі беларусаў глядзіць БТ. І там аказалася штосьці кшталту там 3-5%, і ён вельмі быў раз'юшаны, што ён глядзіць БТ, а беларусы не. І я думаю, што гісторыя пра жыроўкі — это менавіта пра тое, што ніхто ўжо не глядзіць БТ, ніхто па сваім уласным, канешне, не ніхто, ёсць такія асаблівыя вечарэцы. Мала людзей глядзіць БТ, і мала людзей чытае пресу, і таму, каб хоць неяк патрапіць на вочы, данесці свой гэты месседж, яны вырашылі брацца за жыроўкі. Раз'юшыць наўрад ці. Мне падаецца, што людзі, якія ўжо вызначыліся са сваёй пазіцыі, яны толькі пасмяюцца з гэтага, пакладуць жыроўку макулатуру. Вось. Натуральна, ёсць пэўны адсотак людзей, якія вераць у гэта, якім вельмі страшна, якія накачваюцца гэтым страхам. Прынамсі, калі яшчэ было больш мажлівасцяў упрыгожваць двары, я сустрэлася з
сусідньою бабулечкой, такая дуже старинная бабуля, она пришла и у розпачы мне распавядала, что вы бачили, як нацисты сапсавалі нашу алею. І я уже уявила себе самых страшных нацистов, які жахліва сапсавалі алею, а нет, там были просто две червоно-белые стужки и намаляваныя сцягі. Таму тут, мне падаецца, максимально бессэнсоўна вось такая идея, потому что той, кто уже боится, и он уже боится, той, кто уже таким, такой колотнечий страху, он там уже находится, а для іншых людей это не працуе. Тому это знову гісторыя про адсутнасць добрых ідэй і адсутнасць нейкага крэатыву. Ну, я б тут, дарэчы, не зусім пагадзіўся. Нават калі мы звернемся да досведу Паўночнай Карэі, там ёсць сістэма Сонбун, гэта падзел грамадства на групы у залежнасці ад лаяльнасці да рэжыму. Вось прыкладна там лічыцца 25-30% гэта вышэйшая група, гэта эліта палітычная, вайсковая, людзі, якія цалкам адданыя ідэям Чучхэ, адданыя рэжыму паўночнакарэйскаму. Ёсць... То бок мясцовыя ебацькі. Ну, можна казаць так. Адсоткаў 30 таксама гэта людзі, якія ні пры якіх раскладах не прымуць гэты рэжым. І 40% астатніх гэта вось прамежак, ну такая, не хацелася б казаць шэрая маса, но людзі, якія, ну, у іх па характары іхнім няма інтарэсу да палітыкі, усяго гэтага. Но тым не менш, яны адкрытыя да прапаганды з любога боку, як з аднаго, так і з другога. І вось жыроўкі – гэта якраз апеляцыя да гэтай групы. Я сустракаў людзей не ў сувязі з жыроўкамі, а раней, калі пачаўся вось гэты накат на чырвона-белы сцяг і сімволіку, якія казалі, скажем, стаяць на пазіцыях апазіцыйных, но пры гэтым кажуць, трэба нешта рабіць, трэба даносіць да людзей праўду, бо ведуцца, людзі ведуцца, пачынаюць верыць, што гэта нацызм, што пад гэтым сцягам вынішчаліся там беларускія вёскі, палілі хатынь і таму падобнае. Таму ўсё ж такі абсалютна, скажем так, бесшкодным і бессэнсоўным гэты момант нельга назваць. І тут зноўку, калі будзе жаданне данесці нейкае альтэрнатыўнае меркаванне, трэба гэта рабіць. Бо ўсё ж такі вось гэтая сярэдзіна, яна будзе адкрытай для словаў інфармацыі і з аднаго боку, і з іншага. І лёс Беларусі залежыць, ну, не ў апошнюю чаргу ад таго, якая інфармацыя ім паступіць. І раз мы тут ужо заговорили про тэрарызм, не могу не задаць пытанне, вось тут цудоўная навіна. Беларуская Мінабароны рэпостнула навіну з ДНР. Ну, притым без всяких там каментароў, все, вось нібыта в ДНР там новае ўзбраенне. Мне только пытанне одно. Віталь, скажи, калі ласка, калі яны пачнуць рэпосціць навіны з ісламскай дзяржавы? І што гэта ўвогуле значыць? Ну, гэта значыць, што там людзі трошкі, скажем, не самыя разумныя сядзяць, якія адчуваюць нейкае подых моманту, адчуваюць всю гэту прапаганду, якая вакол ідзе, і падумалі, што ўжо вось можна і гэта рабіць. Я думаю, што нават, магчыма, не все зверху ухваляць вось гэтае дзеянне, перапошчванне навіны з ДНР, але натуральна, што в тым жа Міністэрстве абароны, я думаю, на жаль, для нас это не будзе секрэтам, сярод, ну, всялякам разе тых афіцэраў, таго генералітэту, значная частка, калі вот паставіць да іх пытанні там на нейкім поліграфе, на дэтэктары лжы, вы за каго? За ДНР ці за Украіну? Я думаю, большасць адкажа за ДНР. І только нейкія правілы перашкаджаюць ім это все больш публічна праяўляць. Ну, але цяпер яны падумалі, што ўжо можна і гэта праяўляць, і думаю, гэтым якраз выклікана гэты перапост. Вось на гэтай цікавай думцы мы з вами, паважанае спадарства, і скончым нашу сённяшнюю праграму. Падзякуем нашым гасцям за гэты эфір. Вось ведаеце, хоць лукашысты і хочуць ператварыць Беларусь у Паўночную Карэю, пры гэтым знішчыўшы ўсё беларускае, пакуль мы з вами назіраем, як яны сваімі ж крывымі ручкамі робяць так, каб гэтая сістэма адправілася ў пекла, дзе ёй з яе чарцямі якраз самае месца.
Гэта была праграма без акрэдытацыі. Зваць мяне Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.